ты жывеш у Беларусі і думаеш, што ўсё пра яе ведаеш? Вось 5 цікавых фактаў, якія робяць нашу краіну асаблівай і непаўторнай. Факт першы. Беларусь адна з самых балотных краін Еўропы. Больш за 14% тэрыторыі гэта балоты. Натуральны фільтр і таксама абарона прыроды. Факт другі. Белавежская пушча гэта апошні старажытны лес Еўропы. Тут дрэвы бачылі каралёў, войны і часы, калі яшчэ не існавала многіх краін. Факт трэці. У Беларусі ёсць вёскі з назвамі, у якія складана паверыць. Напрыклад, Балі, Парыж або Дурнічы. Гэта асабліва не выпадковасць, а рэальныя месцы. Факт чацвёрты. У Беларусі больш за 11 000 азёр. Частка з іх нават не мае назваў, і многія застаюцца сапраўднай загадкай для турыстаў. Факт пяты. У Беларусі самая доўгая вуліца – праспект Незалежнасці ў Мінску. Яна працягваецца прыкладна 15 кіламетраў і на гэтым шляху 14 разоў змяняе назву. Уяві сабе, калі ідзеш па адной вуліцы і амаль кожныя некалькі сотняў метраў яна ўжо мае новае імя. А каб даведацца больш, падпісвайся. Сустрэнемся ў наступную пятніцу.